Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Будем казаць про тыдзень 6 по 12 ліпеня. Я прапаную наступные 5 падзеяў. 11 ліпеня 3 гады забойству Алеся Пушкіна, выбітного беларускага мастака, одного з самых вядомых дзячоў найноўшага беларускага адраджэння. 10 ліпеня 32 гады другому туру першых и пакуль апошніх выбораў прэзідэнта Беларусі. 8 ліпеня канфлікт паміж ТЦК і мясцовымі жыхарамі во Львове. 7-8 ліпеня саміт НАТО ў Турцыі. І 5 даты в беларускім календары. 3 гады уже як забілі в гарадзенскай турме Алеся Пушкіна. Это было абсолютно свядомае злачынство банды Лукашэнкі. Я вельмі прашу всіх, хто меня зараз бачыць і чуюць, калі ласка, не забывайте про наших герояў. Бо габня робіць так, каб быццам бы забітыя героі робяцца для нацыі забытымі. Так не павінна быць. І вельмі кепска, што вельмі сціпла адбываліся мерапрыемствы в памяти Алеся Пушкіна на гэту страшную дату 11 ліпеня. Это звязано яшчэ з тым, што сёння вось той московскі праект, які быў летом 2020 года, дзеля того, каб была так званая інтэграцыя, вось, ён был передадзены спецслужбамі на захад і зрабіўся заходнім праектам. Алесь Пушкін был заўсёды з беларускай нацыі. Ён нават не хадзіл на этот перадапошні выбарчы фарс, и, калі давал интервью, он четко казал про тех, кто в замежье, казал, что все вырашается в Беларуси. В Беларуси, где его забили. Як шмат кого с белорусских патриотов. Забили его, потому что лукашенковская банда спробует знішчыць белорусскую нацию. Знішает мову, знішает культуру. Тому незаконно осужденный Алесь Пушкин и был забиты в турме. И обидно, что сегодня самообвешенные лидеры змагаются поміж собой. Ці яны хочуць некий круглый стол с этими бандитами, которые знішают белорусскую нацию. А то некоторые кажут, что просто бандитов треба падтрымаць и разом знішаць белорусский народ таким чином. Так не может быть. Это ганьба, это здзек над всеми ахвярами белорусской нации. Это здзек над нашими героями. Белорусы, майте память и не дозволяйте здзекваться над Беларусью и белорусскими героями. А Алесю Пушкину вечная память. Свой даст своего по своем. Шановные сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка, мой YouTube-канал, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйце. І хто можа, акажыце, калі ласка, фінансавую дапамогу па першай спасылкі пад гэтым відео. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. 10 ліпеня 32 гады другому туру першых і пакуль апошніх выбараў прэзідэнта Беларусі. Я вельмі добра памятаю той дзень. Сапраўды, гэта жахліва трагічны дзень для всей беларускай нацыі, потому что яшчэ на пачатку 94 года, калі хтосьці сказал, что Александр Лукашенко можа стаць прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, то его палічылі бы за вар'ята. Але здарылася, як здарылася. Людзі чамусьці поверылі, што ён накажа мафію, он обещал бороться с коррупцией и проголосовали. Думали, что после яны могут голосовать. Але ж Лукашенко атрымаў ладу и зрабіў в краіне диктатуры. Больше ніякіх прэзідэнцкіх выборов в Беларуси не было. Раз с календаром згодна, недзе раз в 5 годов просто проводятся выбарчыя фарсы, каб Лукашенку написать 80%. Это все хлусня. На жаль, выборов нема.
Абсолютно неслушная думка, между іншим, что тыя выборы в 1994 году были свободные. Заўсёды один из лидеров Белорусского народного фронта Юрий Хадыка подкрэсліваў, что и тыя выборы не были свободные и не были демократичные. Наогул, приход до ўлады Лукашенко был неперсональный. Таким чынам в Беларуси до ўлады пришло среднее и нижэйшее звено былых советских спецслужбаў. Причем, что вельмі цікава, вы все ведаете знакомитую реплику Лукашенко, что не до законов. Вот на великий жаль. Это было и в 1994 году, потому что по закону Лукашенко неаднойчы трэба было здымаць з тых выборов. Але ж и тады за кошт спецслужбаў было не до законов. И он выскочил як чорт з табакерки и уже 32 годы знішает белорусскую нацию. И жахліва, что люди, якія проголосовали за его, оказались закладниками, потому что яны не могли вельмі долго сказать, что яны зрабілі помылку. Людям это наогул вельмі тяжко зрабіць. То же самое, между іншым, по ситуации 2020 года. Тому это таксама одна з прычынаў, чаму Лукашенку удалося зрабіць диктатуру. Але ж ані ён, ані диктатура, яны не вечныя. Ситуация сёння в Беларуси катастрофичная, и закладена гэтая катастрофа была датой 10 липеня 1994 года. Але ж верым в цуд, и что калісьці гэтая нелюдь и все габня будет выкинута з Беларуси. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, белорусы Варшавы, запрашаю вас в наступную неделю о 14 године до помника Коперника, где будет традиционная акция белорусов Варшавы. 19 липеня о 14 године помник Коперника. Будьмо разом. Свой до своего по свае. Ну, третья падзея – это тыя масавыя беспарадкі, якія былі во Львове, гэтыя беспарадкі я назвал конфликт паміж ТЦК львовскім і мясцовымі жыхарамі. Наогул з Украіны весь тыдзень ішлі просто жахлівыя падзеі, адна за адной. Вы ведаеце, што была спроба тэракта в Ніцы. Напад был на одного с украинских олигархов, который там живе. Киллера, это была женщина, оказалось, забили, как она приехала в Украину. И это зрабілі один былы супрацоўнік спецслужбы, а другі дзейнічы офицер спецслужбаў Украины. И это просто вельмі жахліва, калі за терактом стоят такие структуры. Не менш жахлівым было и то, что взмацніліся удары России по Украине. Это связано и с тем, что весь час атакуется территория России. И 7 липеня был траур по забитых в Киеве, бо зноў массово забили мирных людей в выніку ракетного удара с боку агрессора России. Таксама схиляю голову перед ахвярами братнего нам украинского народа. Вечная память. Таксама две навіны, якія былі просто неверагодныя. Гэта тое, што арыштавана 8 чалавек, і в тым ліку і камбрік 155-й бригады, тому што быццам бы ён даслаў сваіх людзей для того, каб яны забілі 2 чалавек в Киевской области. Там был нейкі дробный конфликт, быццам бы жонкой гэтага командира. И он послал бойцов, якія вывезли людей на полигон и там забили. И причем гэты камбрик был с Келем. Гэта вельмі вядомы полк ва Украине, які таксама абвінавачваецца в тым, что там забивали людей. Журналист так обвинувачивание, возбуждена криминальная справа, а по журналистам так само почался вельмі моцны тиск з боку державы. Причем, что цікаво, было так само розныя паведамленні, але
вельмі правдападобна, што журналісты сказалі праўду, і так не павінна было бы быць. Шмат яшчэ такіх жа навінаў, але ж вернемся во Львоў. Што там адбылося? Ну, калі я бачыў кадры, як натоўп крычаў «ганьба», я прыгадываў тыя падзеі, которые адбывались раней в Украине и у нас в Беларуси. Я не буду это все комментовать. Одиное хотел бы нагадать вам, что конфликты с ТЦК, яны весь час идут во Украине, что шмат кто з людей уже сидит в турмах за супраціў гэтым структурам. А пасля вот гэтага выпадку, а прокуратура абвесціла, што в гэтых масавых беспарадках, калі была перекулена машина ЦЦК, і яны былі пабітыя, удзельнічала 200 чалавек, мне здаецца, па відеакадраў нават больш, што будуць вельмі жорсткія меры прыняты да тых, хто праціставаў. Я не сумняваюсь в гэтым. І мэр Садовы, і Буданов, кіраўнік офіса, яны просто таксама агучылі то, што будуць вельмі жорсткія меры да всех пратэстантаў. Яны адразу былі. Былі арышты, людзі пасаджаны в СІЗА без права на заставу. Прычым, што самае жахлівае. Я думаю, што ні аднаго беларуса ёкнула сэрца, калі яны пабачылі кадры, калі людзі каяліся, калі яны пабачылі кадры людзей, якія яўна пабітыя, і ніхто на это не звяртае увагу. І гэта вельмі і вельмі кепскі званочак. Нема сёння ва ўкраіне такой палітычнай сілы, якая могла бы в этой ситуации абараняць народ, потому что мусяць служыць Зеленскому, які пры ўладзе уже 8-й год, потому что ідзе жахлівая вайна. Вот на День незалежности Украины будет уже 4,5 годы гэтай вайне. І невядома, колькі яна будзе яшчэ працягвацца. Адзінае, што хацеў бы сказаць, нагадваюць падзеі во Львове, тыя падзеі, якія в Заходняй Европе, калі адбываюцца масавыя беспарадкі, таму што няма палітычнай сілы на Захадзе, якая могла бы абараніць рэальна людей, абараніць грамадзянаў. Таму адбываюцца вот такія масавыя беспарадкі, в якіх натуральна дзяржава перамагае. А эта перамога может быть вельмі пірава, таму што наперадзе зіма, і цалкам магчыма, што гэтую зіму насельніцтва Украіны значна скароціцца. І гэта будзе таксама на карысць, на вялікі жаль, Крамлю, на карысць Маскве. І гэта вельмі кепска. Свой да свайго па свае. Беларусы Варшавы, каму трэба кветкі, калі ласка, наведвайце краму для кветак, якая знаходіцца па адресу Кабельская, 6, раён Ронда Вітрачная. Там самыя файныя букеты во всёй Варшаве. Падтрымайце сваіх, свой да свайго па свае. Анкара, сталіца Турцыі, 7-8 ліпеня прымала саміт НАТО. Ён, па інфармацыі ўсіх, был вельмі важны. І он прадэманстраваў тое, што на сённяшні момант удалося все-таки разам быць Дональду Трампу і еўрапейскім краінам. Принято было решение об том, что минимум 5% бюджета идут на войсковые потребы, з яких 3,5 докладно идут на само войско. І таксама бачна, што прымаецца стратэгія доўгатэрміновая на шмат гадоў. Вельмі станоўча гэты саміт прыняты ва ўкраіне, в украінскіх СМІ падкрэсліваецца і пра сустрэчу прыязную паміж прэзідэнтам Зеленскім і прэзідэнтам Трампам. І тое, што гэты саміт зноў пацвердзіў, што будзе выделена 140 мільярдаў долараў Украіне, з якіх 70 мільярдаў в гэтым годзе. Прыняты былі іншыя рашэнні. Праўда, на фоне гэтага саміта зноў ЗША і Іран абмяняліся ударамі. Зноў узнікае сітуацыя, што могуць злецець кошты на нафту, таму што пакуль
гэта не адбылося. Кошты падняліся, але ж пакуль не катастрафічна. А гэта спекулятыўныя кошты на нафту, гэта падтрымка якраз всех тэрарыстаў в свеце і в першую чаргу краіну-тэрарыст Расію. Таму не ведаю, наколькі все-таки здольна будзе гэта вельмі важная структура НАТО перебудавацца. Для Беларусі вельмі важна, што натуральна будет змацняцца прысутнасць в войсках в краінах Балтыі і в Польшы, і гэта можа прывесці да розных вынікаў. Таму, вітаючы, што все-таки адбываецца еднасць на Захадзе, якая, в прынцыпе, неабходна, все-таки в першую чаргу думаем пра Беларусь і не маем ніякіх ілюзій. Ніколі бомбы, ракеты і дроны, которые летят на территории нейкай краіны, а тым больш тамагавкі, не приносили с собой демократию в 21 стагоддзі. Свой да свайго па свае. Выкарыстоўваю гэтую рубрику для того, каб павіншаваць з юбілеем класіка беларускай літаратуры, вядомого беларускага грамадскага дзеяча, нашего коллегу по стварэнню Беларускага нацыянальнага кангрэса Владимира Некляева. Вельмі зычу ему не толькі здароўя, але ж таксама яшчэ напісаць шмат вершаў, паэмаў і раманаў, бо сапраўды беларусы гэтага чакаюць. Ну і натуральна, акрамя того, каб распавядаць пра пацалункі з Брежневай і Ціхановскай, Владимиру Прокофьевичу варто памятаць, в якой сёння катастрафічнай сітуацыі знаходіцца народ. В тым ліку і за кошт такіх пацалункаў. Свой да свайго па свае. 6 ліпеня 144 гады з дня нараджэння Янкі Лучыны. Гэта шляхціч Іван Неслухоўскі, які адыграў вельмі важную ролю в беларускай літаратуры, таму што ён адзін з пачынальнікаў уже і найноўшай беларускай літаратуры. На вялікі жаль надрукаваны быў ігоны зборнік вершаў беларускіх уже пасля яго смерці. Але ж ён праклаў шлях для ўсіх іншых. 6 ліпеня 105 гадоў з дня нараджэння Александра Доўбіка. Гэта беларускі дысідэнт, змагар за Беларусь, палітвязень уже з савецкага часу. В 1956 годзе ён праз амбасады спрабаваў напісаць лісты да кіраўнікоў краінаў Захада. І за гэта ему, калі КДБ вылечыла его, так, далі 10 гадоў лагероў, ён адседзеў там 5 гадоў, а пасля весь час быў пад пільным надзорам спецслужбаў. Ён пражыў шмат, ён жыў в Карлежском раёне, засталіся відео, засталіся его вспаміны, і мы памятаем, што нават самыя чорныя, цёмныя часы беларусы змагаліся з камуністычнай навалай. Гэтак жа, як палітвязень Александр Доўбік, які пашоў в небесную Беларусь в 2015 годзе. 7 ліпеня вельмі важная дата, 144 гады з дня нараджэння Янкі Купалы Івана Луцевіча, класіка беларускай літаратуры. Покуль будуць жыць беларусы, яны заўсёды будуць чытаць Янку Купалу. І памятайце, што і Янку Купалу забілі гэбісты в Москве. 7 ліпеня 135 гадоў з дня нараджэння Антона Борыка. Гэта грамадскі і вайсковы дзеяч беларускі, удзельнік слуцкага збройнага чына. Невядома, што з ім здарылася в канцы жыцця, таму што пасля таго, як Красная армія акупавала заходнюю Беларусію, ён проста знік, таму тут і пазначана дата смерти пасля 1939 года. 8 ліпеня 165 гадоў з дня нараджэння Марыі Магдалены Радзівіл. Такая юбілейная дата. Абсолютно найважнейшая постаць для беларускага адраджэння, потому что это в асноўным фундатар беларускіх ініцыятываў
пачатка 20-го стагоддзя. Яна фундавала не толькі беларускія ініцыятывы, але ж яшчэ і літоўскія. Але ж яе беларушчына была закладзена яшчэ яе бацькам, яна з дома Завішаў. І гэта паказчык таго, што все-таки, не гледзячы на все працэсы, которые, здаецца, былі вельмі шкодныя для беларускай нацыі, заставаліся в эліце людзі, якія лічылі себя беларусамі. 9 ліпеня 143 гады з дня нараджэння Александра Дубаха. Это беларускі акадэмік, які практычна запачаткаваў меліярацыю в Беларусі, які трапіў таксама пад камуністычныя рэпрэсіі, был выцеснены з Беларусі. І вельмі позна яму павярнулі уже пасля смерці званне акадэміка Беларусі. 10 ліпеня 169 гадоў з дня нараджэння Анатолія Бонча Смаловскага. Вельмі шкада, што мала беларусы ведаюць пра гэтага чалавека. Это знакаміты змагар з царызмам, народнік, але ж справа ў тым, што ён наш. І ён быў в прэзідыуме Всебеларускага з'езда 1917 года і адным з двух пачесных старшыняў гэтага всенародного беларускага форума, з якой пачыналась Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. І там ён сказаў, што ён дваранін, ён памешчык, але ж ён беларускай крыві. І што за беларускі народ ён якраз і пакутаваў на катарках. 10 ліпеня 155 гадоў з дня нараджэння Паўла Дзімідовіча. Гэта таксама выдатная беларуская постаць, навуковец, этнограф. Вельмі рана трапіў пад савецкія камуністычныя рэпрэсіі, але ж яшчэ в 20-е гады, але ж яго выпусцілі. А в 30-м годзе яго выпусцілі, таму што ён быў уже смяротна хворы, і пахаваны ён быў на кальварыйскіх могілках. 10 ліпеня 126 гадоў з дня нараджэння Пётра Сергеевіча. Знакамітайшы беларускі мастак, знакамітайшы дзеяч беларускага адраджэння, вельмі цесна звязаны з Вільні, дзе ён і памер в 1984 годзе. 11 ліпеня 125 гадоў з дня нараджэння Янкі Чабара. Іван Патапович, сапраўднае прозвішча гэтага беларускага паэта, ён з заходняй Беларусі. На 5 гадоў палякі пасадзілі в турму. Ён выйшаў, але ж загінуў ад камуністычных рэпрэсій. Хутчэй за ўсё в 1943 годзе. 12 ліпеня дзень памяці Ігора Сембірава. Это беларускі бард, дзеяч беларускага адраджэння, актывіст. Ён удзельнічаў неаднойчы в акцыях руха салідарнасці разам, в тым ліку і ва Львове. І, конечно, для нас всіх была вельмі не толькі балючая навіна, але ж нечакана, што вельмі маладым ён пайшоў в небесную Беларусь. Здарылася гэта ўжо 13 гадоў таму назад. 12 ліпеня дзень памяці Валерыі Навадворскай. Включила я все-таки гэты спіс людзей, пра якіх я распавядаю, таму што гэта унікальны чалавек, і нам заўсёды трэба не забывацца, што нарадзілася она в Беларусі, в Барановичах, і, можа, таму яна была не такая, як расейцы все, і адмаўляла цалкавую імперскасць, і была супраць гнюснай палітыкі Крымля і Лубянкі все сваё жыццё. Некаторыя яе прароцтва былі не спрыняты і дэмакратычным рухам, але ж яна амаль што заўсёды казала тое, што будзе. І мы памятаем Валерыі Навадворскай, памятаем, што жахлівая ГБшная сістэма зламала практычна ей асабістае жыццё, калі яна была прыгожай 19-гадовай дзяўчынай. Яна пратэставала тады супраць ввода савецкіх войскаў в Чехословаччыну. 9 ліпеня дзень памяці Люцяна Жалеговскага. Это выдатнейшы польскі генерал, ён служыў і в рускай войску. Знакаміты он тым, што так званы бунт Люцяна Жалеговскага, он кіраваў літоўска-беларускай дывізіяй, якая падняла бунт супраць Пілсудскага, і захапіла Віленшчыну у літоўцаў. Это звязана з тым, што самі палякі, сам Пілсудскі не мог гэта зрабіць і падгаварыў Жалеговскага
зрабіць таким вось чынам. А пасля Віленшчына была далучана да Польшчы. Была вельмі моцная антилітоўская рыторыка пры гэтым. Ну і зараз, конечно, вельмі смешна, калі нашыя так званыя ліцвіны спасылаюцца на польскага генерала Жалеговскага, які далучаў Віленшчыну да Літвы. Потому что поляки про всех гэта уже давным-давно забыли, с Литвой у них вельмі добрые адносіны. 7 ліпеня дзень памяти Змітра Завадскага. Вельмі добра его ведал, змагался за его вызваление, калі он был палітвязням. 7 ліпеня застался автомобиль в 2000 годзе каля аэропорта, бо куды знік Зміцер Завадскі да этого часу до конца невядома. Але ж то, што он зрабіўся ахвярай, гэта дакладна. Уже няма в земным жыцці его маці Ольгі Завадскай, якая была сябрам сойма руха Салідарнасці разам. Але я все-таки вельмі хотел бы, каб праўда і пра Змітра Завадскага, і пра всех тых, хто загінуў в часы лукашэнкаўскай диктатуры, прывела до того, каб былі крымінальныя справы і асуджаны былі тыя, хто здзяйсняў гэтые злачынства. Ну і апошняя дата, яна абсолютно нечаканая, потому что 6 ліпеня мы даведаліся, что 5 ліпеня пайшоў в небесную Беларусь депутат незалежнасці, вядомы беларускі філолог, першы амбасадар Беларусі в Нямецчыне, Пётр Садовскі, которого я таксама ведал. Ён в 1941 годзе нарадзіўся і быў яшчэ на самом пачатку вот нашай найноўшай хвалі беларускага адраджэння. Это балючая, конечно, вестка з Беларусі. Мы памятаем про тое, як здабывалася наша незалежнасць в 1991 годзе. І там сапраўды быў вельмі важкі унёсак кожнага депутата Верховного Совета 12-го скликання, асабліва депутатов оппозиции БНФ, до якой належал Петр Садовский. Я ніколі не забуду, як 25 жніўня Петр Садовский спевал радостно на площади Незалежности. Светлая память.